Добрый дзень усім добрым людзям. Быў на барахолцы ў Вене ў базары і не вытрымаў, набыў вось такі скураны рамень, сапраўдны амерыканскі стары рамень. Але тут самае адметнае, што мне больш за ўсё спадабалася, гэтая спражка для рамня. Дызайн гэтай спражкі заснаваны на знакамітай амерыканскай манеце Бафала Нікель, таксама вядомай як індыйская галава. Гэты дызайн самы вядомы ў гісторыі амерыканскай нумізматыкі з'яўляецца. І аверс, вось гэты бок, гэта ў нас такі выява карнога жыхара Амерыкі, прычым гэта збіральны вобраз. Тут былі вобраз правадароў трох розных плямёнаў: жалезны хвост, дзвюх лун і вялікага дрэва. Вось. І тут, бачыце, яны ўсе сражаліся за свабоду, за ліберці. І такія манеты рабіліся ў США з 13 па 38 год. А вось на зваротным баку, на рэверсе, быў намаляваны амерыканскі бізон па мянушцы чорны алмаз. Ну, у нас тут такога зразумела няма, но мы да гэтага яшчэ вернемся. Вось. І было шмат розных сувеніраў на выявах гэтых алмазаў чорных і гэтых вось правадыроў плямёнаў. І, дарэчы, з іх рабілі нават гіганцкія манеты дыаметрам 7,6 сантиметраў. Нават прыкладна як спражка. І рабілі нават інвестыцыйныя раўнды, якія яны былі па 31 граму чыстага срэбра. Вось такая знакамітая гэта была пражка, гэта выява. Дарэчы, вось гэта весіць прыкладна 240 грам. Такая, вельмі важкая. Тут усё цікава. Як з гэтага боку, тут заліта каляровым карычневым такім адмысловым лакам. Так цікава і з адваротнага боку, калі паглядзець, тут мы ўбачым розныя клеймы такія, якія значаць, што гэта зроблена, напрыклад, у Амерыцы, ад кім зроблена, адмысловыя серы і нават нумар пражкі. То есть гэта сапраўдна. Зараз шмат рэплік робіць кітайцы робяць, але гэта яшчэ тая амерыканская. І калі такой пражкай з пражкай даць пасрацца, то застанецца вось адпачатак і літар свабода, ліберці. Што тут яшчэ адметнага? То, што гэты рамень зроблены такой фурнітуры іспанскай адмысловай, каб можна было здымаць, і у вас можа быць пад кожны настрой свая спражка. Пад адзін дзень вы адну спражку носіце, пад другі дзень другую, а рамень вось такі скураны, таксама брутальны, як у савецкім войску некалі былі па колеру скураныя рамні у звычайных салдат. Вось такі рамень. Вельмі мне падабаецца. Дарэчы, на eBay адна такая спражка каштуе 100 €. Я набыў танней за ўсё за гэта. Но трымаеш руцэ, адчуваеш рэч якасную і добрую. Усім всяго найлепшага. Пакуль.